Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Сьогодні ми, як завсёды, підрихтували для вас шмат цікавого і корисного. І ще ми відкриємо вам самые великие секрети. Тільки тссс! І глядите доброранок уважливо, каб нічого не пропустить. Давайте проверим, наколькі уважливі ви зараз. Спочатку поглядим, чи правильно ви сидите на канапі чи креслі. Поспробуйте потягнуться ручками наперед. До екрану не докранайтеся. Коли так, значить ви сидите на канапі правильно. Запомните, до телевізора повинно бути некалькі метрів. Тепер саме час проверить, чи добре ви нас бачите. На хвилиночку заплющите очки. Тільки не підглядайте. А тепер широко-широко розплющите очки і назовите, кого ви зараз бачите на екрані. Касю, Лесика і Поліну? Все правильно, ви включили потрібний канал. І зараз у ефірі ваш любимий доброранок. Тепер давайте проверим, чи добре ви настроїли свої вушки. Можете потягнути себе за вушки. Себе тягните, не сябра. Добре, добре. Акуратно потягніть себе за вушки. Проверили? Яны на місці? Ви добре нас чуєте? І це цудовно. Я ще одно забилися проверити. Що? Цікаво, що це може бути. Ми повинні проверити свої усмішки. А це головне правило. Глядеть доброранок треба у цудовним настрої. Сябри, покажіть, коли ласка, які у вас усмішки. Усміхайтеся на здоров'я. І мені здається, що саме час замацувати наш цудовний настрой ранішнім мультфільмом. Давайте глядеть. Поліна, Лісик, ви без мене справитеся доброранок вести? А куди ти лижи навострила? Докладній буду. Я хочу зловити чарівну рибку, бо у мене шмат жадань у заповітних назбиралося, тому без чарівної рибки мені не обістися. А, хитренька якая. Будем ловить чаровную рыбку разом. Правильно, і разом жадання загадувати. Ну, добре, пішли за рибкою разом. А мы никуда не пойдем. Як так? Ну, уявим, что тут у нашем доброранку знаходится чаровная сажалка, у якої обов'язково живуть чаровні рибки. І наших поважаних глядачів ми запрошуємо до нас долучитися. Ну, ви фантазери. Ось і бачиш, Кася, усе тримається. Ага. Закидываем воду и вытягиваем. Ух ти! Что за незвичайная рыбка нам трапилася? Ніколи з такою раніше не зустракалася. Почекайте, почекайте. А я ведаю гэту особу. І що за яна? Рибка-жабка. Бить такого не може. Як рибка одночасово може бути ще і жабкою. Може, гэта не рыбка, а царевна жабка? Я зараз питаюся у наших глядачів, чи ведають вони таку рибку? Дівчинки і хлопчики, може ви коли-небудь зустракали гэтую пригажуню? Не, амаль ніхто таких не бачив. Давай, Лесик, рассказывай, де можна зустріти такую рибку? Гэта незвичайна рибка-жабка живе у теплих морях Атлантичного океану. Яна зовсім не подобна на інших рибок. Згадзіцеся, у яе вельмі прыгожыя вочки. Яна больш нагадвае маленькага дыназаўрыка. І любить рибка-жабка вельмі пярэстыя касцюмчыкі. Толькі вось плаваць, як усе рыбкі, яна не ўмее. О, быць такога не можа. Яшчэ як можа. Яна не плавае, а скаче, як маленькая жабяня. Ды яшчэ можа пасупернічаць з любой жабкай. А вось асноўны колер у рыбкі-жабкі можа быць самы розны. А чаму? Усё залежыць ад таго мора, у якім яна жыве. Якога колеру там будуць каралы, часцей за ўсё такога ж будзе і вопратка рыбкі-жабкі. І упрыгожана яна вельмі незвычайным узорам. Ён быццам нагадвае адбітак пальца. Але рыбка-жабка заўсёды выглядае вельмі святочна. Цікава, а жаданне яна умее здзяйсняць? Зараз праверым. Усе разам загадаем самае-самае запаветнае жаданне і папросім чароўную рыбку яго выканаць. Вот когда знаемся, ці справілася рыбка-жабка з нашымі жаданнямі.
завданнями. А зараз прапаную трошки адпачыць і паглядзець цудоўны мультфільм. Будзем яшчэ чароўную рыбку лавіць. Навошта? Жаданне і мы, і нашы гледачы ўжо загадалі. Ды і на што чараўніц рыбак ад ранішніх спраў адрываць? Я прапаную больш карысны занятак. Давайте разам узгадаем розныя прыказкі і прымаўкі, звязаныя з рыбкамі. Пачынаем? Без працы нават не выцягнеш і рыбку з сажалкі. Усе ведаюць, што гэта значыць. Гэта азначае, што поспехаў у любой справе можна дасягнуць толькі калі прыкладзеш да гэтага намаганні. Так, добра папрацуеш, атрымаеш і добры вынік. Хто яшчэ памятае прыказкі і прымаўкі пра рыбку? Быць як рыба ў вадзе. Усе ведаеце, што гэта значыць? Адчуваць сябе ўпэўненым, добра разбірацца ў справе. Ці яшчэ адно. Мы з табой быццам рыбка з вадой. Гэта якраз нам падыходзіць. Бо мы ў дабраранку дапамагаем адзін аднаму. Сябры, а вы так робіце? Ёсць у вас сябры, з якімі вы не разлей вада? Можаце зараз назваць імя вашага самага лепшага сябра. А можа іх некалькі? І ці глядзяць яны нашу праграму? Лічым, што зараз усе дзеці сабраліся перад экранамі. А чаму б нам тады не паглядзець цікавы мультфільм разам? Давайте глядзі. Давайте. Сябры, а калі вы складаеце свой школьны заплечнік? Я заўсёды ўвечары. І я таксама. Праўда, бывае, што-небудзь забудуся пакласці, таму раніцай перад школай яшчэ раз усё пераглядаю. А вы ведаеце, што часцей за ўсё школьнікі забываюцца пакласці ў свой заплечнік дзённікі? Зараз у некаторых школах ёсць электронныя дзённікі. На іх не забудзешся. Цікава, а ці заўсёды дзённікі выглядалі так, як цяпер? Аказваецца, што дзённік з'явіўся недзе 300 гадоў таму. І ў ім вучань запісваў свае хатнія заданні, а настаўнікі ставілі адзнакі? У вучняў таго часу было запісана больш інфармацыі ў дзённіках. А такі дзённік называлі спадарожнік школьніка. Цікава, і што пісалі вучні мінулага? Раней кожны вучань пісаў у дзённіку свой рост, а тых, хто насіў акуляры, іх памер. Там можна было знайсці інфармацыю, калі вучань будзе дзяжурным па класе. І яшчэ шмат чаго. Гэта была цэлая энцыклапедыя, а не дзённік. Сябры, папытайцеся ў вашых бацькоў, бабуль з дзядулямі, якія ў іх былі дзённікі. Можа, хтосьці захаваў іх і можа паказаць вам. Паглядзіце, ці акуратна раней пісалі літары ў кожным радку. І якія адзнакі атрымлівалі вашы бацькі і дзядулі з бабулямі? А якія адзнакі красуюцца ў вашых дзённіках? Лічым, што самыя вышэйшыя. Мы нагадваем яшчэ раз праверыць, ці не забыліся вы пакласці дзённікі ў свае школьныя заплечнікі. І жадаем атрымаць сёння дзясятачкі па ўсіх прадметах. І пастарайцеся сёння быць у самым-самым цудоўным настроі. І сачыце, каб і вашы сябры не вешалі нос. Будьце здаровыя і часцей дарыце адзін аднаму шчырую усмешку. І давайте яшчэ раз праверым, ці ведаеце вы, калі мы сустрэнемся з вамі ў наступны раз. Мы застракаемся з панядзелка па пятніцу. Роўна ў 7 гадзін раніцы на тэлеканале Беларусь 3. Так, да сустрэчы зранку. Ура!